Кніга псальмаў, псальм 95. Прыходзьце, узрадуемся Господу. Уславім гучна Бога збаўлення нашага. Успрымем загадзя аблічча Яго, у вызнанні і ў псальмах гучна ўславім Яго. Бо вялікі Господ і вялікі валадар над усімі багамі. Бо ў руцэ Яго глыбіні зямныя і вышыні горныя у Яго. Бо ў Яго мора, і Ён стварыў Яго, і сушу Яго рукі сфарміравалі. Прыходзьце, паклонімся і ўкленчым, схілім калені перад Господам, які стварыў нас. Бо Ён ёсць Бог наш, мы ж народ пашы Яго і авечкі рукі Яго. О, каб вам сёння паслухаць голас Яго! Не закамяняйце сэрцаў вашых, як у Мерыбе, як у дзень спакушэння ў Масе, ў пустыні, дзе спакушалі мяне бацькі вашы. Выпрабоўвалі мяне, хоць і бачылі справы мае. 40 гадоў надакучала мне гэта пакаленне, і сказаў я: яны народ аблудных сэрцам, і яны не пазналі шляхоў маіх. Дык пакляўся я ў гневе маім, не ўвойдуць яны у супачынак мой.